Дружная сям'я Слімакоў у момант падыме настрой кожнаму нават у самы дажджлівы дзень. А калі бацькі прыводзяць у малодшую групу новабранцаў, то выхавацелі з дзіцячага садка ясляў нумар 28 пакажуць дзецям і жырафа, і парачку бегемотаў. У выніку адаптацыя малышоў да новых перамен у іх жыцці праходзіць без асаблівых хваляванняў. Супрацоўнікі установы пастараліся, каб і ўнутры садзіка іх выхаванцам было утульна і камфортна. Абноўлена мэбля і сантэхнічнае абсталяванне, закуплена постельная бялізна, а на стенах намаляваныя казачныя жывёлы и кветки. В рамках подготовки к началу учебного года сотрудниками и родителями нашего учреждения была проделана большая работа. Проведен ремонт группового блока, коридора, пополнена предметно-развивающая среда. Приобретена новая мебель, выполнены мероприятия по обеспечению пожарной безопасности и соблюдению санитарно-гигиенических требований на сумму порядка 15 тысяч рублей, большая часть которых – это средства попечительского совета. У іх суседзяў з цэнтра карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі таксама ўсё падрыхтавана да 1 верасня. Установу наведваюць каля 170 дзяцей і падлеткаў ад 0 до 18 год. Сума больш чым у 15 тысяч рублёў матэрыялізавалася ў новую мэблю, цацкі, рамонт 3 лесвічных пралётаў, добраўпарадкаванне тэрыторыі. К началу учебного года в рамках акции «Профсоюзы детям» администрация профсоюзный комитет Управления буровых работ подарили нашим ребятам такую карусельку, которая принесет им тоже много радости. Да дня ведаў застаецца ўсяго крыху больш, чым 3 тыдні. У раёне 81 установа адукацыі ўжо гатова расчыніць дзверы для ўсіх сваіх выхаванцаў. З 4 жніўня спецыяльныя камісіі, у склад якіх уваходзяць прадстаўнікі самых розных службаў і структур, правяраюць падрыхтоўку будынкаў да 1 верасня. Між іншым, сродкі на набыццё абсталявання і добраўпарадкаванне тэрыторый выдзяляліся не толькі з бюджэту. Дапамагалі апякунскія саветы, шэфы, спонсары. Усё для таго, каб дзецям было комфортно вучыцца і адпачываць у новым навучальным годзе. 376 тысяч рублей выделено Молодеченским исполкомом для проведения ремонтных работ и в целом для подготовки учебных заведений к новому учебному году. Из них на сегодняшний день освоено 340 тысяч. Это для приобретения технологического оборудования, компьютерной техники, а также для проведения ремонтных работ. К 13 августа наши все учебные заведения будут готовы и будут сданы акты готовности. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.